Няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы Цябе чакаем, прыйдзі, так як новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы Цябе чакаем, прыйдзі, так як новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Пан кажа: не вы мяне выбралі, але я вас выбраў і прызначыў вас, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. У Касцёле сёння перажываем свята святога Мальцея Апостала, пра якога была гаворка ўжо ў нядзелю, што быў выбраны на месца Юдаша, які здрадзіў Пана Езуса, каб таксама была пэўня апостальства. Просім праз яго заступніцтва, каб мы таксама шукалі гэтай пэўні, каб мы былі напоўненыя Панам Богам, бо хто нас можа напоўніць, як не сам Бог, каб мы сапраўды даліся мы знайсці Пану Богу і каб мы захацелі адгукнуцца на наше пакліканне, тое пакліканне, якога мы сёння, што мы сёння робім, каб мы выконвалі добрасумленна свае абавязкі. Перапросім за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, якую я справую праз заступніцтва святога Архангела Міхала ва ўсіх тых інтэнцыях, якія былі прачытаныя для жывых: Божага благаслаўлення, здароўя, навяртання, аздараўлення душы і цела, а для памерлых радасці жыцця вечнага. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару Нябесны, Божа Ойча Усемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Міласэрны Божа, Ты далучыў святога Мацея да ліку апосталаў. Праз яго заступніцтва атулі нас Тваёй любоўю і прымі ў супольнасць Тваіх абраннікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Пётр стаў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належала споўніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса. Бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе Псальмаў напісана: «Няхай апусцее жыллё ягонае, і няхай не будзе жыхароў у ім. Пасаду ягоную няхай зойме іншы». Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі ўвесь час, калі заставаўся з намі Пан Езус, пачынаючы ад Янава хроста аж да дня ягонага ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкам яго ўваскрасення». І паставілі дваіх: Юзафа, якога звалі Варсавам, а празывалі Справядлівым, і Мацея. І, памаліўшыся, сказалі: «Ты, Пане, ведаеш сэрцы ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога Ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння і апостальства, ад якога адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам». І далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацея, і ён быў далучаны да 11 апосталаў. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Хваліце, слугі Пана, хваліце імя Пана. Няхай будзе імя Пана благаслаўлёна, цяпер і навекі. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Ад усходу сонца да захаду няхай будзе праслаўлена імя Пана. Узвышаны Пан над усімі народамі, па-над нябёсамі слава Ягоная. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Хто падобны да Пана Бога нашага, які жыве на вышынях, які схіляецца, каб паглядзець на неба і зямлю? Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Які падымае беднага з пылу і са смецця ўзносіць убогага, каб пасадзіць яго з вяльможамі, з князямі ягонага народа. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Алілуя, алілуя. Каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Як мяне палюбіў Айцец, так і я палюбіў вас. Заставайцеся ў маёй любові. Калі будзеце захоўваць мае запаведзі, застанецеся ў любові маёй, як і я захаваў запаведзь Айца майго і застаюся ў ягонай любові. Гэта я сказаў вам, каб мая радасць была ў вас і каб радасць ваша была поўнай. Вось запаведзь мая, каб вы любілі адзін аднаго, як я палюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я вас выбраў і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Заставайцеся у маёй любові. Што такое застацца? Гэта не толькі быць прысутным, але застацца, гэта значыцца во штосьці укараніцца. Гэта не толькі астацца на якусь хвілінку, а застацца на пастаянна. Гэта незвычайная рэч, так як дзікае дзерава, якое не прыносіць плоду, мы яго ушчапляем, каб яно прыносіла тое, што хочам, якісь там плод добры і так далей. То азначае тое, што Езус Хрыстус хоча, каб у нас гэта любоў засталася, мы з'яўляемся такім дзікім дзеравам, якое трэба ушчапіць. Чи гэтая галінка любові, яна застаецца, і потом, калі яна вырастае так, што яна гэтае дзерава, яно прыносіць плод, так дакладна можна сказаць. І так і з нашым жыццём. Так і з нашым жыццём, калі мы бярэм сапраўдную любоў і яе прыклейваем да сябе. Не прыклейваем так проста, але каб яна ў нас укаранілася, ураслася. Застацца. Гэта не так, здаецца, цяжка, але сколькі трэба высілку. Чаму пра гэты высілак і піша ўсё Святое Пісанне? Бо ўсё Святое Пісанне гаворыць толькі і выключна пра любоў. Сённяшняй Евангеліі паводле Яна Ян у асаблівы спосаб яе разумее, гэтую любоў. Ён ведае, што такое застацца у Езусе, застацца ў любові, якую ён дае. Ян ведае таксама пра любоў, якую Езус Хрыстус гаворыць, што гэтая любоў, чалавек думае, што любіць гэта прыемнасць, гэта дабро. Ян ведае, што любоў гэта не толькі прыемнасць, а гэта перашкоды, турботы, якія стаяць на дарозе сапраўднай любові. Ян ведае, чаму, бо ведае і бачыў, як Езус Хрыстос моцна палюбіў чалавека. Гэтай любоў браў і гэтай любоў дзяліўся, што аддаў сваё жыццё на крыжы. Чы Ян разумее гэтую любоў сапраўдную Божую, але чы мы яе хочам зразумець так сама як з гэтым дзеравам, якое трэба абрэзаць, урэзаць, каб штосьці прыносіла. Так сама і ў нашым жыцці тое, што не прыносіць плод, трэба было бы абрэзаць, каб яно прыносіла як мага найлепшы плод, каб яно проста не выпівала сокі з нашага жыцця, а каб замест гэтыя сокі ішлі ў галінку, якая сапраўды будзе квітнуць, а потом прыдаць якіясьці плады. І таксама ў нашым жыцці, браты і сёстры, дакладна так, тут не трэба было бы тлумачыць гэтага, што мы павінны адразаць тое, што не з'яўляецца сапраўднай. Адкідаць гэта, каб яно нам не перашкаджала. І пра гэта Ісус Хрыстос гаворыць, я таксама звяртаў увагу: «Вось запаведзі мае, вось запаведзь мая, каб вы любілі адзін аднаго, як я палюбіў вас». І ніхто не мае большай запаведзі за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Ісус Хрыстос тут дакладна гаворыць пра сяброўства і пра слугу. Слуга не ведае, што робіць, яму расказваюць, ён робіць. Ці гэта так, як яму наказалі. Сябар ведае скуткі таго, што робіць. Чаму Ісус Хрыстос хоча, каб мы ведалі скуткі сапраўднай любові, якая прыносіць плод багаты у нашым жыцці, што яна таксама ад нас шмат вымагае. І тут гэтая любоў Пятра у сённяшнім першым чытанні давяла да таго, што ён моліцца разам з вучнямі сваімі пра то, што я гаварыў, каб хтосьці стаў на месца, не сам хоча падняць дэцызію, мог бы сам сказаць, каб мне Пан Ісус сказаў, што я буду только валадарыць, я не валадарю, тут бац, і ўсё, не. Моліцца, моліцца. Бо без малітвы не было бы выбару папраўнага. Моліцца і даюць лёс. Хрыстос сказаў, ну, звычайная рэч лёс мне. Так як мой пробашч з маёй роднай парафіі расказваў, калі ў семінарыі прыйшоў момант, што можна было аднаго кандыдата на ксяндза паслаць, каб яго высвяціў Папа Рымскі з кожнага семінарыя. А вот іх там на годзе было, можа, з 8, можа, з 10 чалавек, уже дыяканаў, взяли за палкі і цягнулі. Каму якая? Хто выцягне кароткую, таго будзе асвячаць сам Ян Павел II. І выцягнуў кароткую. Альбо осталась короткая, тут последняя была короткая, и вытянули такую запалку и все. И высветили его. Ян Павел II прощался. По сегодняшний день святый есть там такі фотоздымак, таксама ёсць такі абразік. Хтось сказаў, цікавая рэч, звычайна. Але таксама гэта малітва, браты і сёстры, малітва, малітва. Выцягнуць лёс. Гэта не толькі прыпадак, але потым таксама ёсць провід Пана Бога. Трэба пра гэта памятаць. І з гэтага провіду Пана Бога трэба ўмець скарыстаць, каб мы маглі, што разам валадарыць з Ісусам Хрыстом. Так як мы заспявалі ў сённяшнім псальме, пасадзіць яго Пан з князем народа, з князем народа. Кожнага, хто будзе выконваць запаведзі Божыя, пасадзіць яго Пан з князем народа. Гэта не тычыцца апостала Мацея, якога мы сёння выбралі. Не. Гэтае слово псалмісты гучаць для кожнага з нас, для кожнага з нас. Бо мы ўсе Панам Богам выбраныя, каб быць апосталамі ў сваіх сем'ях, у сваіх сяроддзях праца. Я апостал як ксёндз, другі апостал як ксёндз пробашч, бо адказнасць большая. Але кожны пакліканы, каб што заняць гэтае месца з князем народа, не біля якое, не біля якое. Пра гэта Ісус Хрыстос неаднакратна будзе звяртаць Святое Пісанне, гаварыць: «Вы князі, каралі, але вы святыя», будзе гаварыць на чалавека той, хто выконвае Божую запаведзь. А Божая запаведзь толькі адна, каб вы любілі адзін аднаго, як я вас палюбіў. Амэн. Праз заступніцтва святога Мацея, апостала Узнесённага Хрыста, малітвы аб патрэбах усіх людзей. Молімся за святы Касцёл, каб ён заўсёды паказваў вернікам шлях да вечных духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, біскупаў і прэзбітэраў, каб яны трывалі ў любові Бога і апостальскай адданасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народ Божы, каб ён непахісна захоўваў еднасць з апостальскай станіцай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся праз заступніцтва святога Арханёла Міхала ўсіх тых інтэнцый, якія мы прадстаўляем добраму і міласэрнаму Богу, каб яны былі выслуханыя, калі згодныя з яго святой воляй. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, тут прысутных, каб мы так, як святы апостал Мацей, заўсёды трывалі ў ласцы і еднасці з Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі нашыя малітвы і праз заступніцтва святога Мацея апостала, учыні, каб Твой Касцёл на ўсёй зямлі заўсёды радаваўся еднасці і супакою праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Не бойцеся жыцця любові, для той любові варта жыць. Не бойцеся жыцця любові, для той любові варта жыць. Не бойцеся жыць для любові, для той любові варта жыць. Не бойцеся жыць для любові, для той любові варта жыць. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі гэтыя дары, якія Твой Касцёл прыносіць Табе, адзначаючы свята апостала Мацея, і праз гэтую ахвяру ўмацуй нас у Тваёй ласцы, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо Ты, спрадвечны пастыр, не пакідаеш сваю аўчарню, але святых апосталаў няспынна апыляеш яе апекай, каб кіравалі ёю тыя людзі, якім Ты, як намеснікам Твайго Сына, даручыў пастырскую ўладу. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać перад Тобою i służyć Tobie. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і з'яўляемся даму поўнай удзячнасці, асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варта, прыйшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Слёзы з твару выцірайце, праганяйце сэрца грэх. Песні радасна спявайце, гучыць вясёлы смех. Уваскросла над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Што для Пана так і зброя, камень перашкоды ўсе. Не стрымае злая воля, тут, што нам жыццё нясе. Знішчыць Бога, хто стараўся, надарэмна намагаўся. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Бог магутны, Пан натуры, што стварыў зямны абшар. Выйшаў з гробу, знішчыў муры, бессмяротны валадар. Варта пакідала зброю, не валодае сабою. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Езу Хрысце, дай збаўленне, далучы нас усіх. Праз Тваё уваскрасенне да супольнасці святых. Небе перад Сынам Божым, хай хвалу узносіць кожны. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Молімся. Добры Божа, напаўняй заўсёды сям'ю Тваіх вернікаў нябеснымі дарамі, і праз заступніцтва святога апостала Мацвея прымі нас у вечнае святло, дзе прабываюць Твае святыя, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Amen. Ойча знемагожа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці міласэрнасці, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці надзеі, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці беззаконная, маліся за нас. Маці непарушная, маліся за нас. Маці нявінная, маліся за нас. Маці наймілейшая, маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці добрай рады, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Панна наймудрейшая, маліся за нас. Панна хвалы годная, маліся за нас. Панна праслаўлёная, маліся за нас. Панна магутная, маліся за нас. Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Старыца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа косці слоновай, маліся за нас. Залаты доме, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Палёгка мігрантаў, маліся. за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху вечнага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева ружанца святога, маліся за нас. Каралева зелля, маліся за нас. Каралева супакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Каралева ўсяго свету, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Ва ўсіх інтэнцыях святога Айца Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здарылася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам, натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і Маці нашая, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Навенна перад урачыстасцю спаслання Духа Святога, дзень пяты. Пане Езу Хрысце, падчас апошняй вячэры Ты абяцаў апосталам, засмучаным прадказваннем Твайго хуткага адыходу са света, Духу Святога Суцяшыцеля. Ты сказаў: «Я папрашу Айца і дасць вам іншага Суцяшыцеля, каб быў з вамі навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыў Яго і не ведае, а вы Яго ведаеце, бо Ён з вамі ёсць і ў вас будзе. Тваё абяцанне споўнілася. Дух Святы напаўняе Касцёл і кіруе ім, аб'ядноўвае яго і яднае, няспынна сыходзіць на нас у сакрамантах, асвячаючы хлеб і віно, каб яны сталі Тваім Целам і Крывёю, і асвячаючы тых, хто іх прымае. Верым, што Дух Святы, які жыве ў Тваёй святой чалавечай натуры, жыве таксама ў нас, яднае нас з Табою і Айцом і робіць адным целам. Няхай Яго ласка заўсёды асвячае Твой Касцёл і вядзе да поўнай еднасці з Айцом. Таму усклікаем: Пане, спашлі Духа Твайго, каб Твой Касцёл няспынна аднаўляўся і станавіўся маладым. Будзем адказваць: Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Глянь, Пане, на ўсіх, хто носіць імя хрысціянаў, каб Дух Святы прывёў іх да еднасці. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Езу Хрысце, вечны пастыр, адары мудрасцю і разважлівасцю нашых пастыраў, каб яны вялі нас плённа да збаўлення. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Адары нас моцаю Духа Святога, каб Ён нас ачышчаў і ўмацоўваў. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Дай нам шчырую любоў, каб мы ўзаемна па-братэрску любілі адзін аднаго. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Божа, Ты спаслаў Духа Святога на сваіх апосталаў. Споўні просьбы свайго народа, а паколькі даў нам ласку веры, адары нас таксама еднасцю і спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, клопату, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнтаў стварай нашых святых, просіць Господа права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святое прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праваслаўных і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Дарцу вечнага святла. Амэн. Молімся, Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай нас праўду Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Ужасёны.